Яночко, гэта ты? А хто ж яшчэ? Я цябе адразу не заўважыў пад гэтым. Ты хацеў сказаць пад гэтым прыгожым капелюшом. Якраз капялюш я і не заўважыў. Мне падалося, што гэта парасон. Які яшчэ парасон? Буслік, хіба ты не ведаеш, што пад парасонам ад дажджу хаваюцца? Вось я і вырашыў, што ты пад гэтым вялізным парасонам схавалася. Буслік, гэта капялюш. Ён у мяне і для прыгажосці, і ад спякотнага сонца. І праўда, такі вялікі цень атрымліваецца. Нават удваіх пад ім можна схавацца. Не, калі хочаш, падбяры сабе які-небудзь капялюш і пад ім хавайся ад сонца. Мне кепкі звычайнай хапае, а такі вялізны капялюш не вельмі зручна насіць. Незручна, але як увагу ўсе звяртаюць, захапляюцца. Напэўна, гэта цудоўна, але колькі часу страціш, калі з кожным будзеш гаварыць, кожнаму тлумачыць, што за капялюш, навошта ён такі вялікі. Буслік, я ж не проста вялікі капялюш начапіла. Ёсць нейкая прычына? Вядома. Хіба ты забыўся, што твая сяброўка Яна нічога не робіць без прычыны? Ага, і праўда забыўся. Ну кажы хутчэй, у чым справа? Мне ж вельмі цікава. А ты нікому не раскажаш. А гэта сакрэт? Пакуль што сакрэт. І вялікі? Вельмі, Буслічак. Гавары хутчэй, таму што я не магу больш цярпець. Вельмі хочацца даведацца. Добра, Буслічак, я вырашыла адправіцца ў падарожжа ў Афрыку. Ух ты, здорава! Вось і рыхтуюся. У Афрыцы вельмі спякотнае сонца. Таму я падабрала сабе капялюш такога памеру. Яночка, а можна з табою ў Афрыку? Я там яшчэ ніколі не быў. Ну, не ведаю, ты ж яшчэ вельмі маленькі, а Афрыка вельмі далёка. Яночка, я буду цудоўна сябе весці. Таксама знайду вялікі капялюш, таму што мне хочацца хаця б адным вочкам паглядзець на сапраўдную Афрыку. Абяцаеш ва ўсім мяне слухацца? Ага. Ну, добра. Тады давай рыхтавацца да падарожжа ў Афрыку разам. Дзякуй, Яночка, здорава, як я буду ў Афрыцы. Салют усім! Ой, прывітанне, Данік. Прывітанне, Яночка. Ой, я цябе адразу і не пазнаў гэтым капелюшы. А што гэта з нашым буслікам? Гэта ён рыхтуецца да падарожжа. Да якога такога падарожжа? А я чаму не рыхтуюся? Мы з Буслікам вырашылі ў Афрыку адправіцца. А ты з намі? Ну, вядома, з вамі. Хто ж ад такога падарожжа адмовіцца? Калі адпраўляемся? Калі знойдзем падыходзячыя галаўныя уборы, каб пад сонікам не абгарэць. Пад летнім сонейкам можна не толькі абгарэць, але і атрымаць нават самы сапраўдны сонечны удар. Ой, менавіта такім, Буслік, ты можаш стаць, калі не будзеш насіць капялюш і не намажаш сябе крэмам ад соніка. Буслік, паглядзі, ты вельмі добра выглядаеш, але многія сябры цябе могуць не пазнаць. Я быццам шакаладу аб'еўся. Не, Буслік, ты быццам пад сонейкам абгарэў. Ну і каго ты будзеш нагадваць? Прыкладна так выглядае мой далёкі сваяк, афрыканскі бусел Марабу. Толькі Марабу даўно прызвычаіўся да гарачага сонца, а вось мы павінны асцерагацца. А яшчэ памятаеце, што ў Афрыцы шмат дзікіх жывёлаў прагульваецца, таму трэба быць вельмі уважлівымі, каб не трапіць у пашчу, ну, напрыклад, кракадзіла. Ой, мне б не хацелася трапіць на зуб кракадзіла. А я пры сустрэчы са страшным кракадзілам прапанаваў яму пагуляць. Хіба такія драпежнікі ўмеюць гуляць? Калі не ўмеюць, іх можна навучыць. Цікава, а ў што можна пагуляць з кракадзілам? Напрыклад, пабегаць з ім на выперадкі. А хіба кракадзілы ўмеюць бегаць? Яны ж ляжаць на адным месцы і чакаюць, калі хтосьці трапіцца ў іх пашчу. Ой,
А вось і не толькі. Кракадзілы – гэта продкі дыназаўраў. І нават вельмі далёкія сваякі птушак. Таму яны могуць дадаць хуткасці і жвава рухацца. І як лічыце, кракадзілы не адмовяцца паўдзельнічаць у такім спаборніцтве? Можа, яны наадварот узрадуюцца, таму што ім даўно гэтага ніхто не прапанаваў. Ой, а калі нам сустрэнецца грозны леў з вялікімі кіпцюрамі і вострымі зубамі? У любой сітуацыі самае галоўнае не панікаваць. Данік, як тут заставацца спакойнымі, калі побач сапраўдны леў? Трэба ўзяць з сабою, вось гэтую цацку. Гэта ж цацка для кацянят. А леў хіба не кацяня? О, кацяня, толькі выглядае вельмі сурова. А ні адно кацяня не адмовіцца ад такой цацкі, таму абавязкова возьмем яе ў падарожжа. Ой, мы ж на самае галоўнае забыліся. Гэта на што яшчэ? На падарункі у госці заўсёды з падарункамі ходзяць. Правільна, возьмем для жыхароў Афрыкі беларускія сувеніры. Гэта ўсё вельмі добра, але ўсё ж такі ніколі не трэба забывацца на правілы бяспекі. Калі побач з табою знаходзяцца драпежнікі. Заўсёды памятаем пра гэта, сябры. І я б яшчэ жыхарам Афрыкі паказаў самыя цікавыя мульцікі. Правільна, ад цікавых мульцікаў нават самыя сур'ёзныя і грозныя становяцца ласкавымі і пачынаюць успіхацца. Давайте зараз жа і паглядзім цікавы мультфільм. Ну а зараз самы час добра адпачыць. Толькі спачатку мы памыем тварыкі ды пачысцім зубкі. А потым пабяжым сны глядзець. А ў снах мы будзем падарожнічаць. Дабраныч усім! Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.